Спісаў. Я, ведучы Віталь Цыганкоў, буду спрабаваць весці гэтыя дэбаты, і в іх сёння удзельнічаюць Марина Мария Ефимова, Сан-Дієго з Каліфорніі. Прывітанне. Прывітанне. Спіс нумар 3, «Еўрапейскі выбар». Андрей Курэйчык, Нью-Хэвен, Канектыкут. Спіс нумар 9, каманда Латушкі і Рух за свабоду. Прывітанне. Прывітанне всім таксама. Глеб Ивашкевич, Філадельфія, Пенсільванія, спіс нумар 6, «Голас дыяспор», адзінства па-над межамі. Вітаю ўсіх. Ну і мы цягам, можа быць, гадзіны, трошкі больш, паспрабуем максімальна адкрыць погляды сённяшніх удзельнікаў дэбатаў на нейкія крытычныя моманты, на ролю, значэння, функцыі Каардынацыйнай рады, і не будзем строга трымацца рэгламента, хаця ён у нас ёсць. Я думаю, што на пачатку было б варта даць для такога стратэгічнага прадстаўлення сябе і сваёй палітычнай фармацыі 2 хвіліны для кандыдата. І літаральна раз, як я называл, пачынаючы з Марыі, так, напэўна, і пачнем. Мария Ефимова, спіс нумар 3, «Еўрапейскі выбар», калі ласка, вашы 2 хвіліны, што вы лічыце патрэбным сказаць пра сваё жаданне ісці в Каардынацыйную раду, навошта она патрэбна і гэтак. Прывітанне яшчэ раз. «Еўрапейскі выбар», спіс нумар 3. І наша праграма, гэта яна адлюстроўваецца ўжо ў назве. Гэта еўрапейскі выбар. І наша мэта — гэта інтэграцыя Беларусі у еўрапейскую прастору. У нас ёсць усё для гэтага. І галоўнае, што ў нас ёсць, гэта вельмі прафесійная каманда. У нас, у нашай камандзе ўсе вельмі дасведчаныя, цудоўныя людзі, ведаюць, як працаваць з Еўрапарламентам, з парламентамі краін Еўразвязу, з дзяржаўнымі дзеячамі і з рознымі інстытуцыямі. То бок інтэграцыя ў Еўразвяз — гэта наша галоўная мэта, каб Беларусь была у сям'і ў Еўразвязу. Таксама у нас ёсць пункт у нашай праграме адраджэнне беларускай свядомасці, дапамога палітвязням і бачанне, як зрабіць так, каб Беларусь была больш дэмакратычная і прававая дзяржава. У нас ёсць таксама пункт нашай праграме аб мабільнасці беларусаў у Еўразвязе. Гэта праца, каб беларусы маглі перасоўвацца па Еўразвязу больш мабільна і гэтак далей, бо мы ведаем, што ў Беларусі тыя людзі, якія застаюцца зараз у Беларусі, большасць з іх не можа спакойна перасоўвацца па краінах Еўразвязу. Таксама у нас ідзе праца па рэформах для таго, каб Беларусь пераходзіла да дэмакраты, дэмакратычнай дзяржавы. Гэта асноўнае, што я магу зараз сказаць. Можа, я нешта забыла. У нас яшчэ будзе час якраз. Дзякуй, Марыя, прыблізна Я б дзве хацела хвіліны час толькі вы дадаць, што ў нас выкарысталі. ёсць тэлеграм-канал «Еўрапейскі выбар, спіс нумар 3», і там, калі я нешта забыла пра нашу праграму, заўсёды можна задаць пытанне, і мы вам адкажам. Дзякуй, дзякуй. Ну і калі мы ўжо ідзем паводле чарговасці прадстаўлення, Андрей Курэйчык, спіс нумар 9, каманда Латушкі і Рух за свабоду, вашы 2 хвілінкі для пачатку. Да, вітаю, спадары экстрэмісты. Як тут уже трэба вітацца, я не ведаю, зараз беларусам, якія вымушана аказаліся за мяжой сваёй краіны. Мяне зовут Андрей Курэйчык, я беларускі драматург, рэжысёр, зараз навуковы супрацоўнік і лектар Ельскага універсітэта, які знаходзіцца, так і ёсць, у горадзе Нью-Хэвен. І я тут ад спіску Паўла Латушкі. Я зараз не буду паглыбляцца ў праграму, мы пра гэта яшчэ будзем гадзіну размаўляць. Але для мяне вось важліва што сказаць, што я іду ад Латушкі, таму што для мяне гэта адзіная сапраўдная палітычная сіла. Вось палітычная сіла, вось гэтыя два слова разам, гэта тое, што, мне здаецца, можна зараз даць толькі да блока Павла Латушка і руха, палітычнага руха «За свабоду». Бо мы бачым, я быў супраць гэтай спісачнай сістэмы, адразу скажу, супраць катэгарычна, бо гэта так яно і выглядае, гэта просто розныя людзі, якія прыдумалі нейкі бренд і сабраліся даволі рандомна, і кожны спісак — гэта найлепшыя людзі, кожны. Я пакуль не чуў, каб нехта выйшаў і сказал: «А вы ведаеце, а у нас тут сабраўся нейкі зброд ці нейкія плохія людзі». Не, усе кажуць: «У нас найлепшыя спецыялісты, найлепшыя ваяры, найлепшыя музыканты, найлепшыя, усе найлепшыя». Ну, я гатовы гэта прыняць, але ніводны з гэтых спісаў не з'яўляецца сапраўднай палітычнай сілай, акрамя вось блока Павла Латушка і гэтага палітыка, які ідзе супраць Лукашэнкі і ідзе ўжо 4 гады, ідзе сістэмна, і у гэтай сістэмнасці я бачу нейкую надзею. Я асабіста бачу нейкую надзею, што гэта сістэмная барацьба, якая прывядзе да сістэмнага выніку. А тое, што мы ўсе за культуру, за тое, каб беларусы за мяжой добра жылі, каб у іх не было ні візаў, ні нейкіх бюракратычных перашкод, і ўсе гатовыя з Еўрапарламентам працаваць, так і ёсць. Гэта... Дзякую, Андрей. Дзякую, Андрей. Я уже бачу, что ваш выступ уже народзіць, напэўна, магчымую рэакцыю сённяшніх удзельнікаў дэбату. Ваш, так сказать, тэзіс пра тое, што ёсць толькі адзіная Ну, палітычная сіла. Перчинки. Уже чтоб не было, да, у нас тут, знаете, сухой. Як ведучы раблюся так, такую завязку, где можна будзе расшевелить наши дэбаты, калі што. Ну а зараз пакуль паводле правілаў дадзім 2 хвіліны і трэцяму удзельніку сённяшніх дэбатаў. Нагадаю, гэта Глеб Івашкевич з Філадельфіі, спіс нумар 6, «Голас дыяспор», адзінства па-над межамі. Калі ласка. Вітаю усіх экстремистов. Наверное, хотел бы немножечко рассказать про себя. В Филадельфию я добрался в 21 году, то есть 20 год, 21 год до августа я был и, в принципе, являюсь активистом. В Витебске я был дворовым активистом. Делали все вот эти движухи, которые разлетались по всем каналам. Акции, митинги и остальные формы протеста. Хотел бы поспорить с Андреем сразу, так как услышал такое: «единая политическая структура». Я в это верю. Политическая структура, наверное, все-таки опирается на народе. И кто как не активисты, знает, что хочет народ и что желает народ. Вот. В нашем списе есть как специалисты в своих сферах, да, там юристы, так и активисты, которые, в принципе, всегда держат руку на пульсе, стараются помогать, несмотря на то, что там в своих каких-то странах, да, как я в США, но все равно мы очень чутко чувствуем, что происходит внутри Беларуси. Главная наша задача, почему мы идем в КС, это сделать так, чтобы голос диаспоры белорусов, будь то там Австралия, будь то Америка, будь там Новая Зеландия, он был услышан и при принятии, в принципе, любых политических решений касаемо демократической Беларуси. Вот. Добренька, дзякуй. Як я кажу, гэты наш хранометраж — это не норма. Хтосьці сказаў больш за першы раз, менш скажа другі раз і гэтак далей. І цяпер, я думаю, ну, сапраўды варта задаць некаторыя пытанні, якія, магчыма, галоўныя будуць у нашай сённяшняй дыскусіі. Но адно з іх, напрыклад, як вы бачыце ролю гэтай самай рады, каардынацыйнай рады, для чаго яна патрэбна беларусам? Бо, ну, натуральна, мы зараз все чытаем прэсу, мы бачым нейкія скептычныя рэакцыі на тое, што яна, ну, мала будзе ўплываць на жыццё беларусаў у Беларусі, а магчыма, і на жыццё беларусаў за мяжой. Другія скептычныя выказванні пра тое, што яна, маўляў, можа быць, нейкім чынам будзе імкнуцца зрабіць пэўную процівагу офісу Светланы Ціханоўскай. Навошта это трэба? Трэба нам адзінства. Вот ваши думкі на гэты конт і в працяг, для чаго вы самі вылучаецесь, якую вы бачыце для сябе ролю каардынацыйнай рады? Вось людзі паслухаюць ваши палымяныя прамовы, выберуць вас. Что далей? Что вы хочаце там рабіць? Ну, давайте пакуль сапраўды трымацца таго ж парадку, які мы пачалі. Марыя, ваши адказы на гэтае пытанне. Ну, пачнем спачатку, для чаго беларусы павінны галасаваць, для чаго яны за кандыдатаў, за спісы ў каардынацыйную раду. Ну, па-першае, мы ведаем, што гэта першыя за апошнія амаль 30 год дэмакратычныя выбары будуць у Беларусі, тому што апошні быў в 95 годзе, 13 скліканне парламенту. І нават я яшчэ тады ў школе была, не галасавала. Што казаць пра новае пакаленне, якое ўжо зараз можа галасаваць і ніколі не галасавала, каб гэта было дэмакратычна. То бок гэта першае, чаго трэба туды ісці і галасаваць за спісы. Другое, гэта, канешне, своеасаблівая гістарычная падзея. Такога ніколі не было. І як я ведаю, што гэта не было нідзе ў свеце, каб урад выбіраўся па-за краінаю. І пра гэта, канешне, будуць пісаць у будучым у падручніках. І калі вы хочаце удзельнічаць у гістарычнай падзеі, канешне, трэба галасаваць і потым расказваць унукам. І трэцяе, што хацела сказаць, што звар'яцелы дзед калі-небудзь сканае. І яго парламент разбяжыцца, як прусакі ці шчуры, па кутах, таму што не будзе каму пакланяцца. І вось гэты пераходны перыяд, гэта заўсёды будзе стрэс для краіны, заўсёды ён есть стрэсавая сітуацыя. І гэта такая добрая замена гэтаму старому парламенту перад новымі выбарамі, якія будуць адбывацца ў Беларусі дэмакратычным шляхам. То бок такі пераходны перыяд. Это моё бачанне. Дзякуй, Марыя. Хто можа, не буду раздаваць, так сказать, ролі, хто больш зараз гатоў, ці Глеб, ці Андрей, адказаць на это ж пытанне, калі ласка. Давайте, Ну, Глеб. Ну, Ну, да. Да? Хорошо, буду командовать. Давайте, Андрей. Так, я гляжу, демократы тут лишнее часам бывает. А, со следующего раунда пойдем в обратную сторону. Да. Почему, что происходит? Да, действительно, я согласен, что это шанс для белорусов иметь представительство впервые за 30 лет, которого не было, который Лукашенко украл, потому что его парламент – это парламент назначенцев, а сам он боялся и боится честных выборов и никогда не объявлял их результаты, даже когда честно проигрывал, как в 2020 году. Мы это все прекрасно помним. И вот этой Координационной Раде третьего созыва предстоит прежде всего исправить чудовищную репутацию созыва второго. И здесь надо понимать проблему, которая там сложилась и которая пока вот может перетечь в третий состав. Это проблема бюрократизма и абсолютного такого функционального бездействия. И, Андрей, давайте удакладнім для наших гледачоў. Вы были в складе другого? Да, я другого был. Я был, я не был ни в одной фракции. Так, знутры вы там были. Угу. Да, я все это наблюдал, и с грустью наблюдал, и часто критиковал на своем канале альтернативного благовидения, и говорил: ребят, так оно не работает. И оно так не работает, действительно. Ту систему, которую построил, и тут можно вполне назвать, потому что это административные позиции, спикер Андрей Егоров и две фракции. Одна из них фракция Добровольского, кстати говоря, вторая фракция была вот Егорова и Потапова, они держали там большинство, и вот все решения, которые там принимались, они вот принимались по большому счету вот этой группой. И мы видим отношение белорусов к этому, мы видим и результаты, точнее их отсутствие полное, и скандалы, и выходы, эти хлопки дверями, и все остальное. И поэтому, когда они выдавили из КР Латушко, да, и я тогда очень против этого протестовал, и там серьезные были у нас разборки, я понял, что нет, ну, это надо перезавантажить, как говорят белорусы и украинцы, это надо полностью переделать. Поэтому я для себя иду, для того, чтобы вот эту чудовищную систему, которую построили они, ее модифицировать, по-хорошему ее надо сломать и заново перезапустить. И мне кажется, команда Латушки, как люди в этом смысле амбициозные, новые, а Павел Павлович как человек, который прошел через это просто вот в самом кровавом смысле этого слова, вот у него будут и силы, и воля сделать из Координационного совета по-настоящему работающий орган. Вот мой мотив, и мой мотив идти, и мой мотив идти в рамках этой политической силы. Кровавый сэнс, чую голос творчага человека, что ж, да, я образами, я люблю говорить образами. З іншымі акцентамі раскажа про гэта, да, про тое, як ён бачыць ролю Каардынацыйнай рады і менавіта для чаго ён туды пайшоў, з якой матывацыяй, может быть, не толькі разбурыць, а что-нибудь и пабудаваць. Глеб, як у вас з гэтым? Ну, да, хотел сказать, что Андрей идет туда бурыть, я хочу туда попасть, чтобы побудовать. До этого у меня были мысли рассказать мою мотивацию как человека, который был в Беларуси, да, на момент создания первого КС, и выпала честь витебским активистам встретиться с Юрием Губаревичем. Вот. На этой встрече мы много чего обсуждали, много о чем дискуссировали. Ну и к концу встречи, как это, в принципе, всегда полагается, были собраны какие-то вопросы. Он сказал, я унесу их в КС, и в ближайшее время мы вам ответим. Сейчас на дворе 24-й год. Я так и не увидел этих ответов, и я не хочу, чтобы КС был вот таким, каким я его помню в 2020-2021 году. Да, то есть я хочу, чтобы люди, за которых проголосовал народ, имели ответственность и обязаны были отвечать за свои действия в КСе. Именно поэтому я туда иду. Ну, в КС 2020 года ответил за свои действия. Больше трети его села, понимаете, от Павла Белоуса и до Колесниковой. Может, они не смогли ответить на ваши вопросы, вы извините, но из тюрьмы довольно сложно отвечать. Я, конечно, понимаю, это было после. Я хочу звярнуць увагу, что без всяких, так сказать, секундомеров, без всяких паганялаў ад ведучага, наши удзельнікі даволі дакладна вытрымліваюцца стандарты. Мне здаецца, гэта правильно, давайте лепш менш адказваць і больш пытанняў зададзім, больш рэплік, так будзе больш дынамічна, і дзякуй, што вы гэта разумееце, і пойдзем і далей. І калі ісці далей, то другі, можа быць, блок пытанняў, які мы хацелі бы тут асвятліць. Ці лічыце вы, што вот спісы кандыдатаў, усе гэтыя блокі, і тым ліку, які вы прадстаўляеце, што яны, ну, нейкім чынам з'яўляюцца рэпрэзентацыяй на сёння спектра таго дэмакратычнага грамадства, якое, ну, можа прымаць удзел в палітычным жыцці пераважна за мяжы. А чаму, на вашу думку, некаторыя сілы вырашылі ігнараваць выбары Каардынацыйную раду, там рух «Вольная Беларусь»? Ці гэта можа не так? Значит, так, карацей, ваш агляд, наколькі сёння вот все беларусы палітычна актыўныя прымаюць удзел в каардынацыйных выборах Каардынацыйную раду, ці можа быць, як некаторыя кажуць, это такая песочница для сваіх, якая для шырокіх мас, ну, не мае такога вырашального значення? Мария. Ну, я хотела бы пачаць з таго, што пра адносіны беларусаў да другога склікання, што адносіны беларусаў да спадара Дабравольскага і да яго спіса, і да яго людзей мы ўбачым на выбарах. Я спадзяюся, гэта ўсё так жа і будзе большасць, і ці што наш спіс увесь пройдзе, таму што ў нас вельмі добрая праграма і структураваная. І што датычыцца пытання, ці адлюстроўваюць спісы ўвесь спектр, я не магу казаць пра ўсе спісы, але наш, мы імкнуліся зрабіць так, каб ён адлюстроўваў увесь спіс, увесь спектр. У нас ёсць і прадстаўнікі Напэўна, нешта з сувязю з Марыяй. Явно мы бачым, што яна завісла. Ну, напэўна, не Перевойти будзем. надо. І Написать, А, нет, пошло. Мгм. Неплохая связь. Да, что у вас там в Америке с интернетом? Бывает, да. Калифорния, Силиконовая долина, а с интернетом, ах, зноў. Чаму некаторыя не ідуць на выбары, не ўдзельнічаюць? Ну, гэта можна у іх спытаць, але, можа, яны не лічаць сябе канкурэнтна дзейснымі ці Надо просто Марии написать, чтобы она перезашла, пока тут будут другие ответы. И Ну, магчыма, да. Да, Давайте тады, пакуль Марыі там нашы людзі напішуць, што трэба неяк там палепшыць сувязь, мы і Глеб, і Андрей адкажуць на гэтае пытанне, наколькі, па-вашаму, вялікія масы, скажем, палітычна актыўных людзей вот сёння прымаюць гэтым удзел. Да, Андрей, Кому давайте, давать? мы домовились вам теперь дать слово первому, да. Глебу, да? Андрею, Андрею. А мне? Хорошо, смотрите. К сожалению, явка пока не выглядит большой и, скорее всего, не будет большой. И вина тут с двух сторон. И тому, что идет давление со стороны белорусского государства и режима, да, путем, ну, например, там экстремистами объявляют, да, людей, наш список вот щас считают экстремистским, и каналы, и организации типа АББА считают. Ну вот на эту сторону давят, чтоб люди не участвовали, понятно. А с другой стороны, опять же, вот даже перед стримом я задавал вопрос, а скажите, а известны правила голосования? Вот куда пойти, как пройти, верификацию? Нет, сегодня у нас какое число? Извините меня. Люди даже не знают, как проголосовать. То есть это уровень готовности выборов, а готовил их, опять же, вот названная мной команда там, и пока она, я скажу, что ну, мы-то стараемся, нам-то что, мы агитируем, вот, а с точки зрения вовлечения людей и с точки зрения того, чтобы им рассказать, как именно им там зарегистрироваться, проголосовать, пока все очень мутно и плохо. Что касается других политических сил, ну, два фактора. Первый фактор – это репутация действительно второго состава Координационного совета. И многие боятся связываться с третьим, потому что если он будет такой же, как второй, смысла для многих политических сил в этом нет. И именно об этом говорят и «Вольная Беларусь», и там и Цепкало, и многие другие, которые получили приглашение на участие в Координационном совете, но отказались, отклонили его из-за репутации. Привет Егорову Потапову опять же. А второе, это вторая проблема, которая, это то, что есть такое среди людей ощущение, что это такой совет, который делается под Светлану Тихановскую и фактически будет управляться офисом Светланы Тихановской. И многие фракции, ну, Добровольский – это политический советник, старший политический советник Светланы Тихановской в офисе Светланы Тихановской. Да? Там другие фракции тоже имеют какие-то там связи прямые с кабинетом. Павел Латушко в кабинете представитель по... И многие думают, ну это, наверное, какая-то офисная будет структура, вот этот координационный совет. Хотя это не так на самом деле, и разные силы в нем... Это не так, бо на самой справе Павел Латушко, які мае сур'ёзныя амбіцыі, ён, можа быць, не уяўляе сябе в этой координацыйнай радзе не просто звычайным депутатом, а прэтэндуе на штосьці большее и разумее, думаю, что легитимность легітымнасць этого органа может быть свеженькая, новая в параўнанні с легітымнасцю Тихановской, и, як некаторыя палітолагі кажуць, Латушко, может быть, прамірае себе як на ролю, ну, як мінімум, такого ж самага значнага лидера, как Тихановская? Ну, его рейтинг не намного меньше, это раз, если он меньше, А по всем опросам, которые проводятся по субъектам, которые участвуют в выборах, его блок опережает в разы всех, в разы просто. Ну, наверное, человек имеет амбиции и абсолютно осознанные амбиции на, как минимум, спикерство. И это, я думаю, что белорусы бы это поддержали 100%. Спасибо. Глеб, мы дадзім вам слова, але зараз просто такая у нас калізія цікавая, што я хацеў бы у Марыі, калі Марыя, мігніце, калі у вас сувязь, все нормально, як кажуць. Скажите. Всё, да. Добра, зразумелі. Тады я хацеў бы вот это пытанне, якое, ну, я сам думал задаць, але уже мяне апярэдзіл Андрей Курэйчык, про тое, что вот этот спіс номер 3, які вы прадстаўляеце, «Еўрапейскі выбар», што ў ім ёсць даволі шмат, ну, нейкая частка людзей, які сапраўды звязаны з офісам Светланы Ціханоўскай. Гэта і Александр Добровольскі, глава спіса, ён дарадца, гэта і, скажем, будем называть, міністрка Аліна Коўшык, і таксама прадстаўнік кабінета Валерый Мацкевич, і Стася Гліннік таксама мае дачыненне да офіса структурнае, то яны ідуць в палатку. А як то атрымліваецца, што прадстаўнікі выканаўчай улады, калі мы праводзім такія паралелі, да, офіс і кабінет — это выканаўчая ўлада, а Каардынацыйная рада — это заканадаўчая ўлада, протапарламент. І міністры ідуць в парламент. Ці это правильно, ці не будзе это парушаць у так званы падзел улады, які, вы жывеце ў дэмакратычных краінах, вельмі ведаеце, што гэта вельмі важна? Я думаю, не будзе гэта парушаць, таму што гэта людзі з досведам, і у іх ёсць свая праграма, і выкананне гэтай праграмы магчыма толькі калі яны будуць у Каардынацыйнай радзе і будуць прадстаўляць народ, які іх абярэ. Добра, давайте мы трошкі пакінулі паузу Глеба, теперь дадим ему слово вот адрэагаваць на апошнія тэзісы, ну і адказаць пытанне, наколькі, по-вашаму, шырока все-таки народ цягнуўся ў гэтую Каардынацыйную раду, а чаму, напрыклад, некаторыя там, ты ж самы рух «Вольная Беларусь», нешта мы нічога пра яго яшчэ не сказалі, вот ён, напрыклад, ігнаруе, і Павел Вусов, і Зянон Пазняк крытыкуюць все это. По-вашаму, якая за Ну, я, если честно, буквально за полчаса до эфира даже посмотрел состав гэтага руха. Первое, что могу сказать, я за вот с 2020 года я не видел ни одного события, в котором этот рух как бы то ни было отметился. Вот. Самое главное, наверное, мы упускаем, что и выборы в КС, и, в принципе, сам КС требует достаточно много ресурсов. То есть время, да, и нужно понимать, что, в принципе, все белорусы, которые туда выдвигаются, живут не в Беларуси, да, то есть строят свои жизни, некоторые недавно приехали, некоторые давно. Но всем нужно жить, всем нужно работать. И у многих ребят, которые не пошли в КС, я спрашивал, почему не пойдете. Банально есть задачи, которые они решают сейчас, касаемо, да, Беларуси, и сказали, просто не будет хватать времени. Вот. Еще вопрос? Да, я хотел бы, калі уже мы персонально цікавімся у людзей, то, что бліжэй да іх, вось про вашу, ну, скажем, будучую фракцыю, про ваш блок. Ну, ёсць вот, ну, дастаткова, сапраўды, можа, самы вядомы — это «Еўрапейскі выбар» і блок Латушкі, які прадстаўляе Андрей, «Еўрапейскі выбар» прадстаўляе Марія. А ваш блок, ён был створаны менавіта, ну, можа быть, вот под гэтую каардынацыйную, выборы в Каардынацыйную раду. До гэтага вы неяк з прадстаўнікамі вашага блока мелі нешта агульнае? Ну, ці ёсць уражанне, что, ну, просто вы вымушаны былі хуценька сабрацца і вот стварыць нейкі блок, ці у вас, можа, неяк больш Нет, у нас была сувязь, была сумесная работа, у тым ліку з Надзеяй Нортон, так как мы, и Мария, и Надзея Нортон, и я уваходзім у АБА, Ассоциация белорусов Америки. Вот. И есть несколько людей, с которыми я до КС, скажем так, сотрудничал, взаимодействовал, работал. И я выдвигал свою кандидатуру в КС второго созыва. Хорошо, что меня туда не пустили, потому что я сейчас бы говорил, наверное, то же самое, что Андрей. Но меня туда не пустили, поэтому не могу говорить. Вот, то есть, в принципе, когда мне предложили войти в список, я, ну, не раздумывая, сказал «да». То есть я понимал, к чему это приведет, да, то есть и банально, наверное, самый простой пример — это вот как только списки эти опубликовали, у меня там, по-моему, на следующий день, наверное, в 7 утра милиция была в Витебске дома у моей матери. Вот. Дарэчы, пытанне, якое, ну, задаюць часцей палітолагам, но цікава і самім удзельнікам задаць. Вот, ну, по-вашаму, наколькі, ну, вы ўзважваеце ў галаве магчымыя негатыўныя наступствы гэтага, менавіта рэпрэсіі ўладаў, только галоўна негатыўныя тут. І все-таки прымаюць і гэта рашэнне. Я думаю, многія людзі, якія, ну, не ідуць там палітыку і зараз, ясна, што і асцерагаюцца, яны могуць задаць пытанне: а ў чым ваша, ну, матывацыя і як вы на это вырашаеце? Ну, Глеб, вы, напрыклад, калі вы узгадалі, што да вашых бацькоў прыходзілі, да. Моя мотивация довольно-таки проста. Я вошел в это, да, в 2020 году. Ну, то есть я интересовался политикой до этого, но, в принципе, так нормально окунулся со всеми последствиями в 2020 году. И я, ну, во-первых, я перед собой не имею права выйти, остановиться, ничего не делать. Я не имею права забыть это. Плюс у меня очень-очень много друзей сидят сейчас в тюрьмах, и я чувствую на себе ответственность за то, что я не могу их оттуда вытащить. Я думаю, в принципе, каждый человек, который баллотируется в КС, задумывался о том, что значит для него КС, да, то есть я пока вижу это таким максимальным инструментом, который позволит, во-первых, наверное, первое отвечу, Андрей, отвечу, у нас такой комментарий был, объединить белорусскую диаспору, даже в примере того, что мы вот сейчас проводим дебаты, хотя мы, в принципе, на одном континенте, мы друг с другом нормально общаемся, иногда взаимодействуем, и нету каких-либо конфликтных ситуаций. В принципе, все идет культурно, мирно, и хочется, наверное, чтобы КС третьего созыва был таким же. То есть вот он пример простого объединения, когда есть одна общая цель, и нужно ее добиться. Калі іншыя удзельнікі, я не магу прымушаць, ну, хочаце сказаць нешта пра сваю персанальную гісторыю, персанальную матывацыю і, можа быть, да, нават, ну, может быть, Андрей неяк часцей гучыць, а Марыя, можа, калі бы трошкі больш пра сябе расказалі, я думаю, нашы гледачы былі б не супраць. Дзякуй, што далі мне слова. Так, мне самая вялікая моя матывацыя — гэта увидеть, убачыць Беларусь вольнай краінай і у добрых стасункаў з Еўропай, і ці і калі глядзець уже ўвогуле наперад, гэта ў Еўразвязе. Я ў палітыцы насамрэч вельмі даўно. Я удзельнічала ў Беларусі у прэзідэнцкіх выбарах на баку дэмакратычных сілаў і ў 2001 годзе, і ў шостым, і ў 10-м, і была ў назіральнікам на парламенцкіх выбарах, і вымушана была з'ехаць таксама па палітычным пераследу пасля менавіта парламенцкіх выбараў. То бок А вы всё в гэта якой партыі змаганне былі? маё Звычайна ж, людзі все-таки в нейкай з партыі. рэжымам, гэта мне такое вось на ўсё жыццё. Гэта моя мэта убачыць і мара убачыць свабодную, вольную Беларусь. І таму я іду ў Каардынацыйную раду, таму што я бачу ў ёй шанец. Я бачу шанец для Беларусі менавіта ў гэтай структуры і таму выдвигаюсь і іду з гэтым спісам. І менавіта я, вось, вы пыталі ў Глеба пра яго стасункі з яго спісам, і я спадара Дабравольскага ведаю вельмі даўно, яшчэ з Беларусі, яшчэ з часоў Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Таму я, калі мне прапанавалі быць у гэтым спісе, я, канешне, адразу згадзілася, таму што я шмат людзей ведаю і ведала дагэтуль з гэтага спісу, ведаю, што ім баліць за Беларусь, ведаю, што мае мэты, яны сыходзяцца з іх мэтамі. І таму вось Андрей кажа, што ён супраць спісаў, а я за спісы, за камандную працу. То бок адна галава — гэта добра, а калі ёсць у цябе тыя, хто падтрымлівае тваю ідэю, заўсёды добра, калі гэта ёсць тимбилдинг, камандная праца. І ты можаш заўсёды дасягнуць больш вялікай мэты, больш канкрэтнай мэты. У цябе будзе лепшая стратэгія па дасягненню тваёй мэты, калі ў цябе ёсць добрая каманда. Вось гэтая каманда і ёсць «Еўрапейскі выбар», спіс нумар 3. Марія, а вы уже бачыце, напрыклад, сярод гэтых спісаў, блокаў, тыя, з якімі, ну, вы бачыце меншую верагоднасць, што вам бы хацелася унутры Каардынацыйнай рады супрацоўнічаць, тыя, якія з'яўляюцца вашымі, ну, апанентамі? Ці мы будзем тут такія все такія мир, дружба, все мы за, все мы супраць дыктатуры, ці все-таки ёсць уже некаторыя сілы, якія вы бачыце, што, магчыма, будуць на розных палітычных пазіцыях з вами? Ну, конечно, я іх бачу, але ж все роўна хочу падкрэсліць, што ва ўсіх спісаў агульная мэта — гэта у нас вольная Беларусь без дыктатуры. Все роўна у нас ёсць нешта агульнае. І я заўсёды за плюралізм всяких мэтаў, і гэта заўсёды цікава працаваць з тым, хто з табою разам і хто з тваіх поглядаў, але заўсёды цікавей яшчэ паглядзець на тых, хто можа не супраць не супраць тваіх поглядаў, але ж бачыць сітуацыю по-іншаму. І ў гэтым і ёсць вся сутнасць, гэтым ёсць сутнасць дэмакратыі, таму что ты вымушаны дамаўляцца з чалавекам ці са спісам і праз галасаванне, праз нейкія дэмакратычныя, праз дэмакратычныя нейкія стасункі ты вымушаны дамаўляцца і знаходзіць нейкі, магчыма, трэцяе выйсце. То бок, канешне, у нас тут не ўсё гладка, не ўсе мы такія усе аднолькавыя, але ж я лічу, калі ёсць разнастайнасць, гэта заўсёды добра і цікава. Добра, пра разнастайнасць дадзім слова Андрею Курэйчыку, пра тое ж вот пытанне, што мы зараз абмяркоўваем, наколькі, па-вашаму, розныя палітычныя сілы ідуць у Каардынацыйную раду, і з аднаго боку гэта добра, з іншага боку, ну, зноў-такі аналітыкі, палітычныя каментатары неяк перасцерагаюць ад таго, каб вось Каардынацыйная рада не вступила в дзве такія непрыемныя рэчы. Па-першае, клінч паміж внутры сябе, паміж рознымі фракцыямі. Па-другое, такі клінч, ну, скажем, супраць кабінета, супраць там Ціхановскай. Вот ці вы бачыце гэтыя пагрозы, ці трэба іх пазбегаць? Вот ваши думкі на гэты конт. Микрофон. Микрофон включите. Андрей, микрофон. Я хотел бы, да, вас поправить. Очень немного политических сил идет в КС. Реальных политических сил может быть 2 только или 3. Все остальное — это довольно такие конструкты, сделанные специально под эти выборы. Это нельзя назвать с политологической точки зрения, да, сформированная политическая сила. Когда мы говорим для меня о роли КС, это роль во многом действительно поговорить о лидерстве и о лидерстве в борьбе с Лукашенко. Вот в борьбе с Лукашенко. Для меня выборы в КС сейчас — это выбор соперника Лукашенко. Понимаете? Вот в этом смысле даже я подниму тут ставки. Не только, что мы сидим и занимаемся там бюрократией и ищем 25-й путь, да, и вот мы так сидели весь второй состав. Вот ровно и Добровольский, и все, и ничего не приняли. Ничего не приняли в итоге, потому что мы очень-очень договаривались, все сидели. И на каждую договоренность надо было составить положение, а к нему подположение, а к тому еще 25 пунктов под положение, и в итоге это ничего не работало. Ну вот это просто вот год мы этим провели. И именно поэтому выборы у нас не в феврале, когда заканчивалась каденция КС, а в конце мая. Ну вот потому что надо было вот так вот договариваться со всеми, в итоге, ну вот, и нету до сих пор системы голосования, да, нормально не опубликовано, как люди должны регистрироваться, чтобы проголосовать. Тоже договариваются, и поверьте, договорятся, когда там выборы, 25 мая, да, вот договорятся 24-го, если договорятся, если просто вот уже события их не заставят. Поэтому я за то, чтобы там была очень серьезная, ведущая за собой политическая сила и политический лидер. Лидер. Вот просто я хочу такое даже слово сказать. Политический лидер, способный стать для белорусов внятным соперником Лукашенко. И кто Да. это, по-вашему, повинен быть? А? И кто это повинен быть, по-вашему? Павел Латушко, конечно. У меня Павел есть Латушко пытанне. Самый рейтинговый белорусский политик, кроме Светланы Тихановской. У Светланы Тихановской есть своя прекрасная миссия. Она занимается дипломатией, и она занимается представительством Беларуси в контактах с международными организациями и мировыми лидерами. Она не хочет идти в какие-то другие зоны, ей там некомфортно. Да? Она работает по своему направлению. И она говорит другим: так делайте что-то, то есть я работаю по своему направлению, вы делаете то, что вы считаете нужным. Вот, поэтому я считаю, что белорусы в этом смысле могут сделать ставку, и это было бы правильно, на ту политическую силу, которая реально ставит только одну генеральную задачу, да, победить просто, вот, победить электорально Лукашенко. Не какими-то там мелкими, ну да, важными, наверное, очень вещами, вот, но они все равно будут делаться параллельно, да, а решить генеральную стратегическую проблему и выдвинуть настоящую стратегию победы. Победы. Вот это почему как бы для меня абсолютно Марыя, очевидно. Калі ласка. У мяне ёсць пытанне да, вось, для спадара Андрэя. Вам не здаецца, што вы пераблыталі выбары ў Каардынацыйную раду з прэзідэнцкімі выбарамі? Вы так абагаўляеце спадара Латушка і кажаце, што ён вельмі добры апанент, што ён вельмі добры канкурэнт Лукашэнкі, што мне здаецца, што вы Он трошкі сейчас не лучше разумееце, што конкурент. такое Каардынацыйная рада і што такое прэзідэнцкія выбары. Нет, подождите. Ну, для нас, белорусов, самое важное — победить Лукашенко. Я не знаю, как для кого, вот для меня. Потому что тогда я смогу вернуться домой, тогда мои друзья выйдут из тюрем. Для меня вот это важно. И мне важно понять, кто обладает достаточными силами для того, чтобы это осуществить, опираясь на белорусский народ, опираясь на Координационный совет в том числе. Я повторяю, здесь нет никакого конфликта с Тихановской, потому что Тихановская сказала, что она не останется президентом, что ее задача просто довести нас до честных выборов. Да? У нее нет амбиций. И слава богу, и правильно, и не нужно. Она делает Так, сейчас так самое можа, важное вам дело. было проста прагаласаваць за спадара Латушку і не ісці ў спісе, а даць за яго свой голас і ўсё? Які Куда вы бачыце проголосовать? свой уклад у Каардынацыйную раду? Куда Калі вы проголосовать? нічога не маглі Ну, зрабіць у Латушка другім самая лучшая скліканні? команда, поэтому, естественно, я тут в этой команде, потому что, ну, просто она действительно самая крутая. Любой может пойти посмотреть эти списки и сравнить. Да, и сравнить в одних количество просто бюрократов, в других реально сильных людей, там, не знаю, Купаловский театр, купаловцы, да, два заслуженных артиста, как минимум. Я уж не говорю про все остальное. Вот, и ваяры наши, и замечательные организации, которые помогают белорусам, и Музей Вольной Беларуси, там куча очень, очень важных именно структур, учитывая, что есть даже политическая большая структура «Рух за свободу». Фактычна мы ўжо стыхійна перайшлі да гэтага жанру, які заўсёды в такіх дэбатах вельмі спрыяльны. Гэта пытанне адзін адному. І вот давайте подключим Глеба. Што б, можа, вы хацелі б спытаць у сваіх сённяшніх апанентаў? Ну, да каго саспела пытанне, таму і задавайте. Наверное, Андрей пускай немножко выдохнет, а то так на него все, Маша напала. Я сейчас ответочку на Sorry. Машу. Смотри, Мария, у тебя в списке, в принципе, вот на самом деле, что говорит Андрей, очень много людей, которые, в принципе, уличены в бюрократичности, да, и уличены в старосистемном каком-то видении. Почему ты считаешь, что это будет правильно, чтобы эти люди были во главе списка, да, в каких-то там, в топе этого списка? И не боишься ли ты, что это все равно приведет к тому, что было вот там год назад, и что, в принципе, белорусская оппозиция и КС третьего созыва будет точно так же топтаться на месте и бояться сделать какой-либо резкий шаг? Ну, паслухайце, у нас ідзе зараз эксперымент. Такога ніколі не было. І нават тое, што адбывалася у другім скліканні, гэта, ну, можна было чакаць таго, што адбывалася, таму што няма досведа ў людзей, як працаваць. як працаваць у такім новай у такой новай радзе і гэтак далей. Хто там быў улічаны ў бюракратызме і ці судзілі яго за гэта, я не ведаю, гэта суб'ектыўны вельмі меркаванне спадара Андрэя Курэйчыка. Можа, яны нешта там не дасягнулі вялікага, але ж гэта не робіцца за 2 гады, вы ведаеце. То бок паглядзім, што будзе далей. А што касаецца спадара Дабравольскага, я яму полностью давяраю, у яго велізарны вопыт. Ён з'яўляецца таксама дарадцай Святланы Ціхановскай, што ўжо паказвае, што не абы хто чалавек. І казаць бюракрат ці не бюракрат, ну, усе палітыкі трохі бюракраты. І калі у нас з'яўляюцца у другім скліканні прафесіяналы, і не вельмі прафесіяналы, а просто назіральнікі, хто глядзіць, што там робіць, і не робіць ніякай праактыўнасці, а просто крытыкуе, то, ну, мы стараліся сабраць такі спіс, хоць і там і шмат людзей, хто будзе нешта рабіць у будучым скліканні, у трэцім скліканні, а не просто глядзець і крытыкаваць. Давайте выканаем наши умовы такого перакрыжавального допыта, каб кожны кожнаму задаў. Вось давно Глеб не говорил. Андрей, задайте пытанне Глебу, якое вы лічыце патрэбным. Ну, я бы так, ну, чтобы у нас не был разговор, просто милый пустой разговор, да, я конкретные буду вопросы задавать. Ну, вы это не допускаете, я гляжу. Тут у вас, да, дзякуючы вашими намаганнямі, нас вострая размова атрымліваецца. Ну, смотрите, сейчас вот вы представляете фракцию, которая во многом занимается вопросами диаспоры, да, Глеб? Значит, такое ощущение, что многие эти люди, которые в вашей фракции, тоже там, кстати, есть Роман Кисляк, который тоже дал свою по бюрократизму дозу у нас. Он был главой юридической комиссии, и поэтому у нас очень быстро принимались юридические документы, прям раз в полгода. Вот. Но если не брать конкретно там, по личностям, по сути, диаспора – это люди, которые живут за границей, и многие уже потеряли связь с Беларусью, если брать честно, и не собираются возвращаться в Беларусь, потому что лучше жить там, где они живут, так получилось, и у них уже дети, мужья, жены, и жизнь так построена, и они жили десятки лет до этого, до как бы сегодняшнего дня за границей, и состарятся и умрут за границей, там. В этом смысле, может ли такая фракция, которая представляет людей, которые уже многие потеряли просто связь с Беларусью, ну, иметь как бы по-настоящему право решать за координационный совет, цель которого как раз наоборот, да, максимально связать свою судьбу с Беларусью, поменять ситуацию внутри Беларуси? Дякую за питание. С конца пойду. Может или не может решать белорусский народ, который будет голосовать? Вот. А касаемо потери связи, выключим микрофон. Раз, два. Раз, два. Нет, у кого-то еще. Слышно. Так. Маша. Осталась Маша. Так. Раз, два. Раз, два. У меня второй звук идет. У Надеи или у кого-то включен звук, проверьте. Быстрее, а то у нас снижается градус. В общем, так и не выяснили. Не, сейчас нормально. А, так это был Андрей, наверное. Нет, это была Мария. Она вот отключила звук. Окей. Вот, а касаемо потери связи, я отвечу так. Не стоит задача дойти до каждого белоруса, который уехал из Беларуси 30 лет назад, и сказать, нам нужно твое мнение. Задача стоит подойти к белорусу, который хочет, чтобы его мнение слышали, и оно учитывалось, и сделать то и так, как он хочет. Понимаешь? То есть мы не собираемся бегать там за условными дедушками, которые уже, в принципе, как я вот с украинцами недавно встречался, они с детьми уехали, все, они не знают украинский, они по-английски только говорят. У нас нету этой задачи. У нас есть задача помочь белорусам, которые хотят дальше участвовать в жизни Беларуси, чтобы их голос был услышан. Я тады, раз мы говорим с белорусами з Америки. Мария, это у вас идет эхо. Вы отключаете звук, пока другие говорят, тогда не будет эхо. Может быть. Да. И вот все-таки, асабліва в 20-м годзе, мы бачылі гэтыя сотні людзей у многіх амерыканскіх гарадах, якія выходзілі на пратэсты. Это былі людзі не якія пасля 20-го уцеклі, якія там жылі, і нейкі момант яны жылі там дастаткова, ну, скажем, адлучана ад палітыкі, не цікавіліся, але 20-м яны выйшлі на вуліцы умоўных Лос-Анджелеса і Нью-Йорка. Вось, по-вашаму, ну, зараз, ну, трэба прызнаць, да, что трошки менш гэтага ажыўляжа варушняка, так, сярод беларусаў Амерыкі. По-вашаму, штосьці можа гэта зноў разварушыць, і беларусы Амерыкі, якая, ну, дастаткова все-таки прыкметная сіла, могуць аб'яднацца да нейкіх палітычных там, да выбараў у Каардынацыйную раду, да нейкай дапамогі, да нейкіх, можа быть, нават лабізму беларускіх інтарэсаў сярод сваіх там кангрэсменаў, сенатараў, якія ў сваіх штатах? Наколькі гэта такая задача рэалістычная, ці трэба ее ставіць, дабівацца, ці трэба прызнаць, что это не вельмі рэальна, і, скажем, забыць? А вось, можа, Андрей, мне здаецца, паспрабуе адказаць. Ну, я вот по себе даже сужу, но не только, и по своим друзьям, знакомым. Первое, что должно быть важно, людям должно быть искренне интересно то, что происходит. Почему я за то, чтобы вот в координационном совете были яркие люди, яркие личности? Да, почему вот мне понравилось и то, что купаловцы идут, и Латушка, и другие яркие по-настоящему личности, потому что за ними интересно следить. Вот эта подковерная работа, которая, наверное, замечательная, проходит там где-то на каких-то слоях месяцами, годами, столетиями. Это тоже важно и интересно, но людям не интересно за этим следить. И поэтому они не подключаются, поэтому вот Егоров, Потапов тогда перестали делать эти публичные заседания КС. Помните, обещали, что будут публичные заседания. Каждый месяц будем обсуждать в прямом эфире какие-то важные вопросы. Все это вырубили они, да, и перевели все вот на уровень вот этой бюрократической. Ну, калі яны мучили пытаннямі членаў кабінета, гэта даволі шмат людзей глядзела на Вот, той момант. В итоге, вот это показатель, что публичность – это единственное, что может привлечь людей к координационному совету. И поэтому публичная политика, публичные дебаты, публичные люди, серьезные политики – это то, что там просто необходимо. И вот тогда, если людям реально будет искренне интересно, они будут к этому подключаться. Если это будет опять вот эта рутинная скука и раз в год одно событие, да, ну, просто опять же будет ситуация, когда мы будем считать, кого больше, кандидатов в КС или людей, за них проголосовавших. Понимаете? Спасибо. Мария, вы з Каліфорніі, у мяне асаблівы сентымент да гэтага штату. У мяне зараз сын там жыве. Вось, і на все беларускія ну, падзеі ходзіць, вот уже, по-моему, 3 гады на 25-го, і он не просто ходзіць, а ён там асноўны выступоўца, ён на гітары іграе беларускія сусветныя хіты. Вось, так вот, по-вашаму, магутны наколькі патэнцыял беларусаў у Каліфорніі, можна его выкарыстаць, вот то, что я спытаў, для нейкай актывізацыі беларускага пытання ў ЗША, ці ёсць гэта адной з задачаў, ну, беларусаў Амерыкі, тых, хто в дадзеным выпадку ідзе в Каардынацыйную раду? Яшчэ адна рэч, за што мы ўдзячны 20-му году, за тое, што ўсё ж такі беларусы аб'ядналіся, асабліва за мяжой, і каліфарнійцы таксама. Каліфарнійцы, прыходзьце, галасуйце за Каардынацыйную раду, выбірай, абірайце спіс, які вам больш даспадобы. І я вам скажу, што асаблівага спаду і цікавасці я не назіраю у дыаспары. То бок тыя, хто хісталіся, яны Большасць можа і засталася на дэмакратычным баку, але ж гэта ўсё, ведаеце, гэта ўсё трэба структураваць праз арганізацыі, праз дыаспары, праз добры маркетынг. І я не згодна з Андрэем, што трэба, каб усе людзі ў каардынацыйнай радзе былі яскравыя. Яны павінны быць, бо перш за ўсё, прафесіяналамі. Яскравыя людзі павінны быць там на сцэне, у шоу, і, ну, я не кажу, што іх не павінна быць у каардынацыйнай радзе, яны, можа, і могуць рабіць нейкую рэкламу для каардынацыйнай рады, але ж каардынацыйная рада — гэта не сцэна і не шоу, гэта ў нас сур'ёзныя справы, гэта павінны быць прафесіяналы, у якіх есть досвед, у досвед гэтых справах і вельмі вялікая матывацыя. І зразумела, што, ну, тут трэба рэкламная кампанія, каб заахвочваць людзей, каб яны больш ведалі пра тое, што такое каардынацыйная рада. Больш, я б сказала, больш інфармацыйнай падтрымкі. І калі у мяне ёсць шанец, я б таксама хацела задаць пытанне яшчэ Глебу. Калі ласка. Глеб, вось я трошкі пагугліла і убачыла, што ў 20-м годзе, яшчэ з 20-го года з Віцебску у цябе вельмі такія сталыя стасункі і вельмі добрае сяброўства з Віталем Савюком. І ў мяне пытанне, чаму ты зараз ідзеш не ад «Краіны для жыцця» у каардынацыйную раду? Быстрый ответ. Надея позвала меня раней. Второй момент: в «Краіне для жыцця», у грамадскім рухе «Краіны для жыцця» я, в принципе, старшыня наблюдательного совета. И из-за того, что я нахожусь в Штатах, мне, ну, немножечко тяжелее быть всегда с ними на связи, и оперативность теряется. Вот, поэтому как бы я уже решил: раз уж я тут, раз уж я в Аббе, раз уж я знаком с такими крутыми белорусами, которых сейчас вижу тут, пойду от списка «Адзінства па-над межамі». Вось. Дарэчы, у меня пытанне да ўсіх, ну, можа, оно дастаткова індывідуальнае, можа, не такое важное, но калі, напрыклад, хтось з вас не хацеў бы быць абраны, ну, нейкія кіроўныя структуры каардынацыйнай рады, магчыма, ну, там будзе старшыня, можа быць, намеснікі, а в такім выпадку, ну, все-таки асноўны у нас цэнтр — гэта Варшава і Вільня. Кто-нибудь з вас гатовы пераехаць з ЗША в Европу, вот дзеля, скажем, аддаць себе палітыцы, ці все-таки гэта не тая функцыя, якую вы себе бачыце, а, ну, на адлегласці праз все гэтыя сучасныя сродкі камунікацыі працягваць працу з Амерыкі? Кто хочет Беларусь в сказать? изгнании сейчас везде. Это вообще не имеет никакого значения. Сейчас, Мгм. можно сказать, вот есть Беларусь тюремная, да, концентрационный лагерь, и есть вся остальная Беларусь от Австралии до Канады. Поэтому это вообще не имеет никакого значения. У нас все заседания КС, они все равно виртуальные. Пока, да, нету, я так понимаю, возможности где-то построить свой parliament building, да, и там проводить заседания. А собираться в кафе мы можем и так. Вот, поэтому не имеет никакого смысла. Ну вот пытанне, якое мы закраналі уже, там яно не настойла, в прынцыпе, асабліва Андрей з Маріяй гэта абмяркоўвалі, все-таки хочу поставить кропку. Вось, Андрей, вы ўспрымаеце себе, ну, я пытался, чаму «Еўрапейскі выбар» ідзе, ну, як партыя ўлады, можем там говорить такими паліталагічнымі катэгорыямі, Андрей у нас палітолаг, вось, я палітычны журналіст 30 гадоў, то можна сказаць, ці ідзе, Андрей, ваша фракцыя як патэнцыйная апазіцыйная сіла, ці так нельга ставить? Апозіцыйная да офіса Тихановского? Нет, так, наверное, не стоит ставить. Мы идем как партия победы. Победы. Нас, вот правда, меня мало интересует там эти все отношения между вот этими субъектами. Меня интересует победа над Лукашенко. И я знаю точно, что главная мотивация этой силы и Павла Павловича Латушко, который хочет вернуться в Беларусь, он не собирается ни в Польше оставаться, ни в Америке, ни на Марсе, нигде. Его задача и большей части, и моя тоже, потому что мой дом до сих пор стоит в Озерце под Минском, вот, вернуться в Беларусь и победить там. Поэтому мы партия победы над режимом. Вот и все. А как бы все остальные, кто нам на этом пути помогают, огромные молодцы, спасибо им, и мы с ними, конечно, будем блокироваться. Но, повторяю, я считаю, что победить режим можно только одним путем. Это лидерством интеллектуального характера, интеллектуальным лидерством. Потому что у нас, к сожалению, нету, хотя есть парамилитарные организации, но у них пока нет сил для того, чтобы войти с пулеметами, автоматами, не знаю, с чем там, с гарматами, да, и взять Минск. Нету, по факту. Хотя они очень пыжатся и рассказывают, какие они, так сказать, сильные и важные. Ну, в реальности нету. Поэтому единственный вариант – это вот это интеллектуальное лидерство. И я бы сказал, Пал Палыч тут, ну, просто даже по опыту работы. Посол в Испании, посол во Франции, посол при ЮНЕСКО, посол в Польше, министр культуры, генеральный директор главного театра страны, высокий чин в Министерстве иностранных дел, там несколько языков, огромное количество знаний. Ну, я просто не вижу, при всем уважении к Светлане Георгиевне, я просто не вижу здесь конкуренции. Вот и все. У Марии явно саспела рэпліка, безумоўна. Канкурэнты ёсць, пачытайце біяграфію Александра Дабравольскага, і канкурэнт вельмі добры, але ж я ўжо заўважыла галоўнае адрозненне «Еўрапейскага выбару» ад блока Латушка. То бок, ну, насамрэч тое, што казаў Андрей. Ён сказаў, што ў іх галоўная мэта — гэта звергнуць Лукашэнку. У нас галоўная мэта не толькі звергнуць Лукашэнку, а мы глядзім і далей, што будзе далей. Таму мы і называемся «Еўрапейскі выбар». Што будзе пасля? Тое, што ён можа заўтра, сёння памрэ, гэта пра Лукашенко, гэта, ну, зразумела, ніхто мы не вечны. Але што ж будзе далей? Вот што будзе далей, «Еўрапейскі выбар» прапаноўвае сваю праграму. І я ўжо амаль закахалася ў Пал Палыча, але ж ўсё роўна буду галасаваць за «Еўрапейскі выбар», таму што тут нашы, як кажуць, суб'ектыўныя адносіны да нашых лідараў не маюць рацыі, і трэба глядзець, як это, цвяроза, што будзе пасля, што будзе пасля, калі Лукашенко не будзе. Это будзе хаос ці у нас ёсць нейкая структура, і пры дапамозе якой мы сможам перайсці да дэмакратычнай Беларусі? Вот я заметил главную разницу между нами. Вот, потому что наш блок про то, как дойти до победы к Лукашенко, а ваш блок — дождаться и опосля, да? Ну, почитайте нашу программу, ну, можете подписаться на наш телеграм, у нас есть программа, як дэмакратычным шляхам Ну, в принципе, аналітыкі кажуць, што якраз менавіта гэтыя два блока маюць самыя сур'ёзныя праграмы, сур'ёзна паставілись да іх напісання, ну, магчыма, в адрозненні ад большасці іншых блокаў. Ёсць одно пытанне з YouTube, мы его уже закраналі, не сказал бы, что вельмі арыгінальнае, но оно гучыць так. Трэба паважаць наших гледачоў, які паслалі это пытанне. Ці ёсць у вас мэта аб'яднаць беларусаў як адна з асноўных задач? Калі так, то як вы плануеце гэта рабіць? Ну, шмат говорили, але калі у вас есть что дадаць, то пару фраз дадайце, будем пераходзіць до заключных выступаў. Так, калі ласка. Мария. Я скажу сваё гледжанне. Мне вельмі каробіць, калі кажуць, што вось беларусы замежжа, беларусы ў Беларусі, беларусы тыя, хто ідзе ў каардынацыйную раду, мы ўсе беларусы. Мы ўсе адзіныя беларусы. Тыя, хто жыве за мяжой, тыя, хто жыве ў Беларусі, тыя, хто ідзе ў каардынацыйную раду, тыя, хто ў кабінеце, сама Ціхановская таксама, мы ўсе беларусы. І ў нас павінна знайсціся гэтая сінергія, тое ўсё ўзаемадзеянне паміж каардынацыйнай радай, паміж кабінетам, паміж прэзідэнткай, паміж самімі беларусамі праз тое, як яны галасуюць у каардынацыйную раду. Як мы павінны прыйсці да гэтай свабоднай Беларусі. Не трэба дзяліць, не трэба аб'ядноўваць Беларусі. Заўсёды ўсе людзі разныя, ўсе людзі розныя, ўсё яны і па сацыяльных пластах, і так, і гэта заўсёды было так, і ў любым грамадстве гэта так. Беларусы, яны разнастайныя, яны ёсць за мяжой, яны ёсць у Беларусі, яны Будуць у радзе і ёсць зараз у радзе і гэтак далей. Мы павінны все аб'яднацца, каб разам скасіць Лукашенко і зрабіць нашу квітнеючую Беларусь. Вось гэта маё меркаванне. Дзякую. Ну і давайте, як я ўжо сказаў, таксама традыцыйнае для такіх дыскусій падсумаванне. Па 2 хвілінкі, можа быць, што вы вынеслі з гэтай размовы ці што-небудзь, што вы не паспелі сказаць, я не паспеў у вас спытаць, а вы лічыце это самым важным. Гэта, в прынцыпе, абсалютна в дадзеным выпадку вольны мікрафон, што бы хацелі сказаць на заканчэнне. Хто жадае першым? Я. А то я Калі тут ласка. Выключился на самой интересной теме, и потом меня перебили. Спадар Андрей говорил, что есть такая проблема, что в КС мало ярких личностей, за этим неинтересно наблюдать. Так вот, хотел чуть-чуть еще добавить. Помимо наличия ярких личностей, помимо интересных разговоров, должны быть еще и крутые действия. Именно поэтому за КСом никто не следит, потому что можно говорить много, можно говорить очень долго, но если ты не делаешь ровным счетом ничего, это никому не интересно. Вот. И я надеюсь, что КС третьего скликання будет, в принципе, КСом дела, а не КСом разговоров. Вось. Дзякуй. Марыя, ваше завяршальнае слова. Угу. Дзякую, Глеб, тут з тобой полностью згодная, трэба нешта рабіць. І я хацела сказаць, данесці да ўсіх беларусаў, калі ласка, калі вы лічыце патрэбным, галасуйце за каго-небудзь у каардынацыйную раду. То бок мы ўсе спісы, мы змагаемся за дэмакратычныя змены на Беларусі. Калі вам больш падабаецца блок Латушкі, галасуйце за яго. Калі больш падабаецца «Адзінства па-над межамі», галасуйце за іх. Ну, конечно, я спадзяюся, што вам больш падабаецца «Еўрапейскі выбар» нумар 3, галасуйце за нас. Галасуйце за каго-небудзь, абярыце для сябе, чья пазіцыя вам бліжэй да сэрца. І галасуйце, і разам мы прыйдзем да зменаў, дэмакратычных зменаў у Беларусі. Дзякую, вось гэта, што я хацела сказаць. Андрей, ваши 2 хвілінкі. Да, это шанс для белорусов получить свое представительство. И это исторический шанс, поэтому я тоже призываю всех голосовать. Это первый за 30 лет, наверное, такой шанс. Почему не получилось у второго состава КС? В общем-то, всего лишь три причины. Первое – бюрократизм. Поэтому, если видите в списке профессиональных бюрократов, не голосуйте за этот список. Мое мнение. Не голосуйте, потому что просто вы потратите время и свое, и их, и в результате ничего не будет. Действие предполагает действие, да, а у них другое мышление. Оно с этим не связано. И очень любимый мной Добровольский, у которого я преподавал в школе его долго, он с 89 года депутат, понимаете? И при всем его уважении у него это уже, мне кажется, какая-то профессиональная, как это, деформация. Это досвід называется. Да, который называется досвід. Называется вот, досвід. И второй там будет управляющий, это Франок Вечерка, который тоже имеет свой прекрасный досвід. Вот они, два там руководителя будут этой фракции. Вот. И то же самое у Потапова с Егоровым, там просто они собрали всех, кто вот занимался этим бюрократизмом, в одно ядро и под публичными личностями, которые, вы говорите, не нужны они, почему-то они их не выставляют, этих бюрократов, аватарки вперед. Нет, они там идут 10, 12, 15, да, а как бы вперед они почему-то вот публичных личностей любят выставлять. Это второе. Не голосуйте за бюрократов. Вторая проблема – непрозрачность. Непрозрачность. То, что Латушка сказал, что первым делом мы прозрачно построим финансирование этого КС, да, просто вот сейчас будет как это, большая конференция 19 числа в Варшаве. За чей счет? У КС нет своего счета, нет своего юридического лица. Конференция КС. Кто прокручивает эти деньги? Простые вопросы, которые у любого белоруса нормального есть, они все видят, все понимают. Ответов на них нет. Мы дадим эти ответы. И третье – это публичность. Это публичная политика. И публичные люди должны публично выступать и отчитываться перед избирателями. То, что очень любит делать Пал Палыч и умеет, и поэтому его очень тянет в эту сторону. Но я думаю, что это правильно для всего КС в принципе. Поэтому вот те, кто мало выступают, вы сразу увидите их в списках, и понятно, что это такие серые кардиналы. А те, кто публично выходят и говорят свою позицию, мне кажется, это те, кого мы хотим видеть. Голосуйте, пожалуйста, список 9. Дзякуй. Пару секунд на маё завяршальнае слова. Я нібыта вот падчас этой дыскусіі як окунулся, ведаеце, в рэальныя палітычныя дэбаты 90-х, якія я назірал, будучи парламенцкім карэспандэнтам спачатку там ад «Звезды», «Знамя юности», Радыё Свабода, газеты «Свабода». Пакуль парламент не скончился в 96 годзе, з 90 по 96 я там жыў. Кожны дзень был, рабіў адтуль парламенцкія рэпартажы, і вот штосьці падобна на мяне зараз павеяла паводле, скажем так, аргументаванасці, паводле інтарэсу, паводле, ну, пэўным сэнсе папулізма, в добрым сэнсе, які гучал у некаторых наших сённяшніх удзельнікаў дэбатаў. І я нагадаю нашим гледачам, што сёння на YouTube канале Асацыяцыі беларусаў в Амерыцы АБА прайшлі першыя дэбаты, якіх удзельнічалі Марія Ефімова, спіс нумар 3, «Еўрапейскі выбар», Андрей Курэйчык, спіс нумар 9, каманда Латушкі і за свабоду, і Глеб Івашкевич, спіс нумар 6, «Голас дыяспор». А 18 траўня адбудзецца другі тур, калі все будзе добра, другі тур таких дэбатаў беларусаў в Амерыцы. Вольга Бромен, «Голас дыяспор», Денис Баранаў, «Блок Прокоп'ева Егорова», і Ева Сапрыгіна, грамадскі рух «Краіна для жыцця». Мне здаецца, вопыт гэты добры, вопыт гэты сённяшні паказаў, што ён карысны. На гэтым завяршаем. Дзякую удзельнікам, дзякую гледачам. Заставайцеся з Аббай.